Апавяданне другое. Нефертити. Эля, вытанчаная, як статуэтка Нефертити, ганарлівая смуглянка з доўгімі масляністымі чорнымі валасамі. Татарачка. На ўступных экзаменах усім на зайздрасць яе з кабінета ў кабінет вадзіў за сабой прыгожы малады мужчына. Казалі, выкладчык па спецыяльнасці, ні адзін з іншых абітурыентаў не ўдастоіўся падобнай апекі з боку былых настаўнікаў, а той, у белым прыкідзе ад пантофляў да кашулі, на белым фоне якога смуглявасць Элі падавалася проста егіпецкай. З раніцы да змяркання трымаў сваю пратэжэ за руку. Насіў на плячы яе чырвоную пляжную жаночую сумку з цяжкімі тамамі і нотнымі фаліянтамі. Эля была пластычнай, выгібістай, быццам вывіхнутая ва ўсіх сваіх тонкіх костачках і суглобах. Выхапі з буфетнай чаргі, пастаў на подыум, ахіні пярэстым арнаментам калазірыса, жрыца, царыца, Нефертити. Карона з кобрай неяк сама сабой дамалёўвалася, асабліва пасля больш цеснага знаёмства з Эляй. Ад першых залікаў першага ж курса высветлілася, Эля прав непрыгодная. Зусім, нават у атачэнні нашай не вельмі багатай на таленты групы, прытым, што светлая да навук яе чырнявая галоўка амаль лепш за ўсіх студэнтаў курса спраўлялася з іншымі навукамі і з дысцыплінамі, акрамя музычных. І гэты казус нерэдкая з'ява ва ўстановах творчага кірунку, што змушае чалавека ісці вучыцца таму, да чаго абсалютна няма здольнасці. Напэўна, перфекцыянізм. Яму адкрытыя ўсе дарогі ў іншых напрамках. Жадаеш, журналістыка чакай, гісторыя, эканоміка, палітыка, фізічна-матэматычныя прасторы ва ўсім асэсар. А ён, бедалага, ад сесіі да сесіі ніяк не выкараскаецца ад хвастоў і запазык няўроднай нівы. Магчыма, спрацоўвае упартае жаданне даказаць усім, што і тут ён здольны. Ад сваіх трэкаў і неўдаў Эля не губляла ні кроплі пачуцця гонару і велічы. І прастаты. Лёгка знаходзіла мову са старэйшымі хлопцамі, запроста сябравала з кім пажадае, чаму маглі толькі пазайздросціць аднагрупніцы. Хутка завяла кавалера з кантрабасістаў выпускнога курса, трымалася дарослай жанчынай, спрытная ў гаспадарскіх справах, начыста адмыць сукенку, па ўсіх правілах адпрасаваць яе, вывесці пляму, згатаваць смачны абед, знала толк у лепшых прадуктах. Яе цікавілі дробязі, пакуль што не цікавыя аднагрупніцам, з бессаромным выклікам. Эля пляткарыла, перамывала косткі сваіх суседак па пакоі, магла дэманстратыўна, не хаваючыся, забраць з-пад носа вахцёркі ліст чужога адрасата. «Марпална, я аддам каму трэба, ага!» З прачуваннем асалоды дазнацца таямніц Эля на агульнай кухні пры сведках ні вухам, ні рылам нездагадлівых аб гідкай крымінальнай яе маніпуляцыі, беззаядлы фокуснік награвала над парай алюмініевага чайніка канверт, вострым ножом акуратна расхінала яго кішэнь, даставала ліст, са здзіўленнем падхоплівала нечакана выслізнуўшы следам кляновы лісток. Учытвалася, хмыкала, паціскала плячмі, дадумаліся, замест пяцёркі ці хаця б траяка гербарый перасылаць. Эля, як прафесійны цэнзар, запячатвала канверт, злучала ўсе палавінкі рысачак адну да адной, наіўна выведзенай рукой адправіцеля на расхіле зваротнага боку, і ў нейкім раздражэнні, нічога цікавага, кідала неахайна канверт на ложак радаснай адрасаткі. Потым з брыдлівай паблажлівасцю назірала з-пад цішка, як суседка з паэтычным замілаваннем прыкладае да вуснаў, да шчакі
апаганены чужымі рукамі кляновы лісток, асцярожна адпраўляе яго ў падручнік служыць закладкай. Увесь гэты працэс ніяк не ўплываў на штодзённую вечаровую прагулку з ахвярай. Эля пад руку выходзіла са сваёй суседкай-землячкой заметены восеньскім лісцем двор студэнцкай гуртжытлоўкі, аглядала дзяўчыну ў свеце ліхтароў, грубавата цёплым тонам заўважала: куды глядзелі мае вочы, калі ты апраналася. Марш дамоў, падзень рэйтузы, зноў захацела ў бальніцу. Яе слухаліся. Настроем групы Эля валодала, як факір юрзой. Асабліва на копцы бульбы ў калгасе, калі ўсе гуртом. На свой капыл лёгка накручвала аднагрупнікаў на патрэбны лад. Раніцай вясёлыя, спакойныя, задаволеныя выязджалі ў поле, вярталіся на абед тайфунам, бурай магнітнай. За нейкую пару гадзін надумае, накруціць у сваёй галаве. Эльвіра цэлую кузлу увядзе ў патрэбныя вушы, а яе памагатыя хутка растузуюць лагодны стан душэўнай атмасферы. Камусьці вёдры дапісалі па блату, у таго палова вядра пайшла запоўная, нероўныя порцыі салата буйно нашаткаваная. Мух наляцела ў кухню, ежа несмачная. Зноў кісель, у Элі кепска з жыватом, ванітуе, блажыць. Выясніцца потым у ходзе заняткаў прычыны ўсіх капрызаў і недамаганняў Элі ў калгасе не пройдзе і 2 месяцаў. Доўга прыхоўвала жывот, фізрук нагружаў Элю першакласную спартоўку, актыўную удзельніцу і пераможцу усемагчымых спартакіяд, спаборніцтваў, кросаў, як і раней, па поўнай праграме. А вось пільныя вочы суседак і сябровак адзначылі нязвычную чырвань плямамі на яе твары. Пры нагрузках у Элі стала збівацца дыханне. Яна спынялася ўхапіць паветра, зглытнуць цягучую слізь у горле. Тонкая талія Элі паступова ператваралася ў цэбрык, але гонару, здаецца, паболела. Эля не саступала на фіззанятках нікому і ні ў чым, ні ў гімнастычных выкрунтасах, ні ў баскетболе. Бегала, скакала, адціскалася як трэба, і ўсё на вышэйшую адзнаку, і ўсё 100 па 100. Чым канфузіла цікаўных, прымушала сумнявацца. Таемная марыць стаць яўным. Аднойчы Эля, ідучы з паліклінікі на заняткі, неабачліва паклала квіткі ад доктара-гінеколага ў ноты і пакінула іх на пюпітры. Непаваротлівая нязграба, якраз тая, чые лісты Эля парыла над чайнікам, зачапіла нагой пульт на перапынку, скінула ноты на падлогу. Канцэртмайстар аркестра падхапіў маленькую цыдулачку. Жартоўным тонам канферансье зачытаў тэкст. Элін твар пачырванеў да фіялету. Яна так злосна зыркнула ў вочы дуркаватаму хлопцу, што той праглынуў на палове ходу недачытаны радок, у якім, дарэчы, нічагуткі не зразумеў. Мала хто тады зразумеў, толькі самыя вушлыя, пільныя ўхапілі сенсацыйны змест тых 15 з паловай тыдняў. Эля прапала. Нават сяброўка яе не ведала, куды дзелася. Прыехаў бацька Элі, распытваў настаўнікаў, аднагрупнікаў. Ніхто не гугу. Нарэшце, казалі, запатрабаваў у кантрабасіста адказу. Той доўга аднекваўся. Нічога не ведаю. Маўляў, на алімпіяду паехала, потым здаўся. Бацька літаральна ўхапіў за руку чулага доктара, калі той занёс над жыватом Элі скальпель. Магчыма, хтосьці сердабольны з медперсаналу і папярэдзіў родных, што 17гадовая дачка ў такім познім стане цяжарнасці здолела дамовіцца з хірургам. Элю забралі, дзіця ўбераглі. Да вучобы Эля не вярнулася, выйшла замуж за свайго кантрабасіста, тое яму не перашкодзіла паступіць у кансерваторыю і закончыць яе. А потым прыстроіцца на мясакамбінат, дзе пад баянчык ён пасрэдным лабухам уздымаў заводскую самадзейнасць.
Удзельнікі псіхавалі: сі бемоль мінор, сі бемоль мажор, а сам хітрэц пакратае пальцамі гузікі, каб збіць з толку, і зноў у тым жа строі пачынае: я ж не глухі, чую, мне як было завысака, так і засталося. Чаму іх там вучаць гадамі ў той кансерваторыі? Эля таксама не заседзелася невукам, скончыла эканамічны факультэт дзяржаўнага універсітэта, працірае бухгалтарскія нарукаўнікі ў паштовай скрыні. Па маладосці гадоў яе з мужам можна было сустрэць у мясцовым бары-рэстаране. Эльвіра па-ранейшаму выглядала егіпецкай царыцай. Пад закрыццё ўстановы спрытна танчыла на стале. Яны з кантрабасістам жывуць у міры і ладзе, гадуюць дачушку. Нават занялі першынство ў спаборніцтве сем'ю раёна ці вобласці.